Нашыя вочы звернуты да Пана. Такі рэфрэн сёння мы спявалі в часе літургіі Божага Слова пасля першага чытання. Мілаваныя у Хрысце Пану браты і сёстры, шаноўныя слухачы Божага Слова, 14-ю нядзелю звычайную мы перажываем, і Касцёл заклікае нас, каб мы ўсё больш звярталі нашу увагу, наш зрок духоўны на Господа. Бо уся моц нашая, вся наша духоўная сіла і аздараўленне нашае, і крочанне ў кірунку неба, яна ў асноўным, весь патэнцыял наш духоўны, ён знаходзіцца у Богу. Нам трэба толькі супрацоўнічаць з Господам. Наша воля, мы павінны скіроўваць нашу волю, але моц нашая не ў нас, але ў Хрысце. І святы Павел апостол сёння ў другім чытанні пасланні да карынцянаў аб гэтым разважае, як ён сам змагаўся са сваімі слабасцямі, як ён сам разумеў, насколькі ён слабы чалавек у сваёй людской прыродзе, што гэта слабасць яму перашкаджае, і што гэта як джала ў цела, як пасланец сатаны, который б'е пастаянна Паўла, прызямляе яго, прызямляе. І нават прасіў Господа тройчы, піша: «Я прасіў тройчы, маліў Пана аб тым, каб адвёў ад мяне джала, слабасць людскую». Што адказвае яму Господь? «Хопіць табе маёй ласкі, бо моц удасканальваецца ў слабасці». На іншым месцу Христос кажа: «Я прыйшоў, каб збаўляць грэшнікаў, а не справядлівых». Усе патрабуем аднаўлення нашай сапсаванай людской натуры, наступствы граху першароднага, якія ў нас трываць будуць да смерці. Мы павінны гэта быць свядомы. Браты і сёстры, пакуль мы на зямлі, мы пастаянна маем джала ў целе. Сатана мае да нас доступ. Пастаянна будзе нас прызямляць, будзе нас гнятаць, будзе намі маніпуліраваць. Ён абвінаваўца перад Господом. Ён князь абвінаваўца, ён будзе пастаянна абвінавачваць нас. Казаць Богу: «Паглядзі, это твае дзеці, яны так чыняць, яны такія, яны дрэнныя, ні да чаго». І мы павінны ўсведамляць, што нашая моц, нашая святасць, нашае крочанне гэтым пілігрымаваннем зямным, гэты патэнцыял, яшчэ раз паўтору, духоўны, у Хрысце ўкрыты. Толькі ў Хрысце. І гэтай свядомасцю я павінен жыць. Калі Павел усвядоміў сабе гэта, і ён пачынае рэальна з пакораю адносіцца да самога сябе, прымаць самога сябе, это вельмі важна. Вялікая колькасць людзей не мае ў сабе пакоры і даверу да Бога, не можа прыняць сваё жыццё, свае слабасці, нервуюцца, псіхуюць, не любяць саміх сябе. А гэта дае вялікі повод сатане прыніжаць, маніпуліраваць, разварачваць чалавека, знехвочваць яго розным чынам. Вельмі важна, каб я з пакораю глядзеў на сваю рэальнасць, каб я разумеў свае слабасці, самога сябе, што ўва мне ёсць слабой. Але я не саромлюся гэтых слабасцей перад Господам. Галоўнае хадзіць у Пану. Галоўнае, каб вочы мае былі скіраваныя да Пана. Каб я быў перад Богам шчыры. Пане, ты ведаеш мае слабасці, ты ведаеш мае грахі, ты ведаеш, у чым я моцна слабы, дзе сатана б'е мяне. Часамі да накаўта. Я ляжу бессільны. І калі Павел зразумеў гэта, ён кажа: «Я найбольш буду хваліцца сваёй слабасцю, з пакораю, каб жыла ўва мне моц Хрыста». Бо калі я ўсведамляю сабе слабасць, я разумею, што мне Христос патрэбны, што толькі моцны я ў ім, у Хрысце.
Эту моц духовную, ласку, любовь, пробачение, все духовные дары и плёны Духа Святого дадзены нам у Христе. И тому нам потребная регулярная практика духовная, святые сакраменты, покаяние, терпение у Христе, нават тыя самыя духовныя практыкі, як пілігрымка. Яна таксама выхоўвае маё сэрца, мою душу. Як ужо казаў на пачатку, што часамі здаецца, няма сілы ісці далей ужо. Все, руки опускаюцца, не хватае кіслароду і все такое. Але маленькі адпачынак, спадзяванне на Божую ласку, ідзеш далей. Этую моц дае Господь, Он обновляет человека. Сапраўды, Бог обновляет наши силы. И Павел пишет: «Я уподобал слабость, погарду, нястачы, ганенні, уціск за Христа, бо калі я слабы, тады я моцны». Калі я реально гляжу на свои слабости, але мой зрок скіраваны на Христа, то я становлюся моцным. Это таямница Божия, не? Что духовная сила у нас у Христе скрыта. И мы повинны этим жить, усведомлять себе, не? Радоваться этим, да? Не позволять сатане, как он замкнул наше сердце на довер до Бога. И он этим манипулирует вельми часто. А бачишь, у тебя ничего не отрымовывается, ты самые грехи, ты снова идешь теми самыми грехами, ты снова падаешь, ты снова... Господь тебе не любит. Неправда. Неправда, бо наша стабильность Божьих детей не у тем, что мы грешные и слабые, а стабильностью Божьей любови, которая постоянно, обновляющая наши силы, дает нам шанс идти наперед. Это цудовно. Не? И падшие анёлы гэтага не маюць. Яны зрабілі выбор раз назаўсёды. І таму пакаяння ў іх няма. Не ведаючы, калісьці вам расказваў такі прыклад, мой досвед служэння экзарцызма, калі, уступіўшы ў дыялог з дэманам, бесы пачалі мной маніпулировать и поймали меня на раздражительности, на нервозности. Я там духовно был разбитый. Не? И дьявол начал смеяться с меня. А я спокойно кажу: ты меня поймал. И ведаю на чым. Да, я упал, а я слабый. И тебе ничего не получится, сказал сатана. А я кажу ему так: у меня не. Але Господь меня выбрал як святара, и я доверяю только Ему. И Он ува мне. А вы гэтага не маете. Я каюся за грехи, каюся за свои помылки. И Бог со мной. И демон сказал: заткнись. И сховался. Наша моц, браты и сестры, не во мне, але у Христе. У кожным, не толькі ў святару. У кожным хрысціянине ты маеш моц у Христе. И не знехвочвайся ніколі сваімі слабасцямі, недостатками. Иди наперад. Иди, выракайся сатаны, выракайся зла. Нават калі падаеш, ляжыш, але уставай. Уставай у Христе. Не сам, у Христе. Пане, я не могу, але ты во мне. Ты во мне. И поглядите, якую моц Господь дае внутреннюю человеку. Мне вельми часто люди, якія становятся на шлях вызволення, особливо пантаны, да, люди, яны вельми терпят. Манипуляции сатаны огромные в их житті, терпение огромное. И не раз мне кажут: ойча, у меня нема сил, у меня больше нема сил. А я кажу: я ведаю. Але чым больш ты адчуваеш сваю немач, але у Христе ты моцны. Не ведаю калі, але Господь даст табе силы, и ты встанешь. И так годами молюся над людьми. И годами люди встают и идут далее. Потому что наша моц у Христе, не у нас. Это Его ласка.
Таму, браты і сёстры, вось гэты рэфрэн, які на пачатку зацыціраваў, да? Нашыя вочы звернуты да Пана. Падымай заўсёды свой зрок на Хрыста і памятай, дзе твая моц. У ягоных ранах, у яго сэрцы, у яго ласцы, у яго любові, у яго прабачэнні. Твая моц, хрысціянін, у ім. І ніколі не будзеш ляжаць, калі будзеш спадзявацца на Пана, калі будзеш Пану давяраць. Падыме ў любыя сітуацыі. У любыя сітуацыі. Пане, дай нам перажываць сваю ўласную слабасць падобна апосталу народаў, які кажа: «Буду ахвотна хваліцца сваёй слабасцю, каб жыла ўва мне моц Хрыста». Амен.